ітаю цябе ехаў казачнік бай ці рассёлы і гай байі ці не бай разгледь малюнак і знайдзе казачника бая Як ты лічыш хто гэта такі казачнік бай гэта чалавек які складае або расказвае казкі прачытай назву раздзела і назаві, якія творы мы будзем чытаць мы будзем чытаць казкі. Сёння ты пазнаёмішся з беларускімі народнымі казкамі лісіцай гусак хітры вол, якія аб'ядновае агульная тэма як нехітры хітрага перахітрыў будзеш вучыцца правільна чытаць і работать з тэкстам адказваць на пытанні даваць ацэнку паводзінам героя ўказак звярні увагу на умоўныя абазначэнні яны падкажуць табе пра неабходнасць паставіць відэа на паузу. Укажуць на пытанні і заданні, якія неабходна выканаць, а таксама на работу са слоўнікам або падручнікам. Пастаў на паузу і разгарні падручнік на старонцы 114. Прачытай разам со мнойю размову Васелінкі і лянка « Лянок, я чытаю кнігу беларускія народныя казкі, а ты любіш чытаць казкі, — запыталася Васелінка. Такак, люблю, — адказаў лянок. Я заўважыў, што паводзіны жывёл не заўсёды адпавядаюць повадкам дзікіх і свойскіх звяроў і птушак. Адкажы на пытанне, ці згодны ты з лянком Параўнай свой адказ. Сапраўды, жывёлы ў казках не заўсёды паводзяць сябе так як у жыцці. У гэтым ты упэўнішся, калі пазнаёмішся, з казкамі лісіца і гусак, хітры вол. Знайдзі каску лісіца і гусак У гэтым творы сустрэнуцца словы, засмуціўся, агарчыўся, раззяўлены рот, адкрыты. Праслухай аскуль і адкажы на пытанне, хто ў каз зхітры і разумны, сачы па тэксце. Лісіца і гусак, беларуская народная казка. Неяк лісіца злавіла гусака і кажа. Гусак, гуусак, я цябе з'ем! — зусмуціўся гусак, а рабіць няма чаго, Вось ён і гаворыць. Хай будзе так, лісачка, толькі дазволь мне перад смерцю патанцаваць. Ліса адказвае: Тацоой сабе, а з'есці я цябе яшчэ паспею. Гусак пачаў махаць крылымі, ды з нагі на нагу пераступаць. Глядзіт ліса на гусака і смяецца. Вось дык гусак, Вось дык танцор. А Гусак крыламі махаў, махаў, з нагі на нагу пераступаў, а потым падняўся ў паветра і паляцеў, так і засталася лісіца з разяўленым ротам. Адкажы на пытанне, хто ў асцы хітры і разумны. У асцы хітры і разумны гусак. Чаму засмуціўся гусак? Гусака злавила лісіца і хацела яго з'есці. Знайдзі і прачытай у голас сказ, у якім знаходзіцца адказ на пытанне, аб чым папрасіў гуусак лісіцу, пастаў на паўзу. Правер сябе, толькі дазволь мне перад смерцю патанцаваць. Падумай і адкажы на пытанне, Чаму лісіца засталася з разяўленым ротам. Праверь сябе. Лісіца засталася з разяўленым ротам, таму што гусак яе абхітрыў. У наступнай касцы ты даведаешся, хто яшчэ можа быць хітры і разумны. Разгарні падручнік на старонцы 1116 і прачытай назву какі У гэтай касцы сустрэнуцца словы: завіхацца, старанна працаваць, Пацяўшы хвасты подкрутцішы хвасты. Праслухай пачатак казки і адкажы на пытанне, Хто прыйшоў да вала, Сачы па тэксце. Хітры вол, беларуская народная казка. Пайшоў вол сена касіць, Косіць, завіхаецца, На неба паглядае, ці не відаць, адкуль хмары. За пагоду думае, сена насушу, стох скідаю. Тады і зіма не страшна ідзе воўк загледзеўся на вала ты бык пытается не я волсенена косишь кашу рагами грабеж грабу хвастом подграбаеш подграбаю а мяне ты не баишься подумаў вол и кажа я не толькі цябе а і двух такіх не баюся паверыў воўк і пайшоў шукаць сабе подмогі откажи Кто пришел давала? Давала, пришел волк. Прочитай казку до конца и откажи на питание. Кто у казцы хитрый и разумный? Поставь на паузу. Вол хитрый и разумный. Знайди у тексте и прочитай. Як паводзілі сябе ваўкі каля дома вала, што адказаў ім вол, пастаў на паўзу Правер сябе, сачы па тэксце: Схітрыў ці не схітрыў, адказвае вол, А стох сена за пагодой накасіў? Ды да і скура ад вашых волўчых зубоў цэлая засталася. Прачытай прымылку і адкажы на пытанне. Да якіх герояў казак, лісіца і гусак, хітры вол падыходзіць гэта прымаўка, пастаў на паўзу Прымаўка, смеламу перамога ідзе насустрач, падыходзяць да гусака і вала. Як у касцы, так і ў жыцці, разумныя і смелыя, але не хітрыя па прыродзе, перамагаюць тых, хто ў жыцці з'яўляецца хітрым і злым. Вось і праўда кажуць не хітры хітрага перехітрыў спадзяюся ты ў гэтым упылніўся перачытай казкі у голас усяго добрага.